А брат виглядав так, що ти ось сядаєш спиною обов'язково, і вона бере нож і починає першим разком, ліпшим. Лепшим частком, Господу Богу помолюся, пречисти Божої Матері поклонюся. Все відбувалося шепотом, можливо, отсюда і шепт. Приємне осероддя було, тому що все так тихо, лагодно і справді гіпнотично. Стрічку, Боже чоловічку, бирайся з кощей, мощей, на бистрі води. Зуб болить, потрібно пошептати, корова молоко не дає, потрібно пошептати, поросята овець не набирають, потрібно пошептати, дитя не спить, потрібно пошептати. Третім разком, лепшим частком, Господу Богу. Звичайно, у вёсцы все ведаюць. Вот это ведьма жыве, вот это там шэпча, вот это там на мужика нашептала. Гэтая з'ява ёсць, яна жывая, але памірае. Ігор, Боже, будзе полепшэнне. Вітаю, мяне звуць Гакевіч Ігор, магчыма, больш вядомы як дзед Янкель, і сёння я раскажу вам пра шаптух, ведзьм і вясковае чараўніцтва. Магчыма, многія, хто жыве вось у горадзе, зробяць выгляд, што не ведаюць гэтага, але мне здаецца, што ў Беларусі амаль што кожны сутыкаўся з гэтым. Вось з гэтымі бабулямі-шаптухамі ці за зваротамі да нейкіх знахараў, асабліва хто жыве ў сельскай мясцовасці. У маім асяроддзі гэта адсоткаў 100. Вось у мяне такія ў сям'і былі многія бабулі, якія займаліся шэптамі і часта да іх звярталіся. Я нават адзін памятаю да гэтага часу. Гэта звіхі ўдар. Калі вось ты штосьці зрабіў, фізічную нейкую шкоду сабе нанёс, напрыклад, забіў руку ці ногу, і бабуля цябе шаптала. Я гэта запамятаў, таму што мне вельмі часта шапталі ў дзяцінстве. Гэтым займалася цётка майго роднага бацькі. На Палесе, скажем так, звышнатуральныя здольнасці прыпісвалі шырокаму колу людзей. Гэта пачынаючы пчаляры, бортнікі і людзі, якія складалі печы па Палеску. Гэты ўвесь шэраг катэгорый людзей, ён аб'ядноўваўся, скажем так, іх можна было характарызаваць як людзі той, што знае, той, што ведае. А што ён ведае? Самыя моцныя, мне здаецца, самыя такія вядомыя. Гэта вось непасрэдна бабулі-шаптухі. Яны ведалі, як адшаптаць розныя, пачынаючы ад зубнога болю і скончваючы нейкімі дзіцячымі хваробамі. Шапталі ляк. Ляк гэта калі цябе напужалі, ты спужаўся. Напрыклад, там ты маленькі хлопчык прыехаў з Мінска у вёску да бабулі, едзеш на лесапеце і сабака цябе напужаў. Що, ідзеш да бабулі шаптацца? Господу Богу помолюся, пречистой Божией Матери поклонюся, пречистая Божия Матерь, приступи, поможи до помощи. Ігору, рабу Божому, пристриг у гораці, пристриг з води, пристриг з води, пристриг з вітру, пристриг з сміху, пристриг мужський, пристриг жіночий, пристриг дівочий. Звертаються яны звычайна да Бога, там заўсёды Маці Божай пакланюся, Господу Богу помолюся, такія вось звароты гучаць. Але царква да гэтага ўсяго адносіцца, мякка кажучы, дрэнна, таму што чараўніцтва гэта ўсё ж яны лічаць, што ад д'ябла, так? Ну, гэта можна характарызаваць ужо такі тэрмін народнае хрысціянства. Гэта, калі коратка, помесь вось гэтых вясковых павер'яў, вераванняў у помесі з хрысціянскімі традыцыямі. Сдвинься вместе. Не трэба сидзець там, дзе сплёўваліш? Нет. Ну шо, нешта было? Ну так. Чуть, ну первый раз трошки я позевала. Да? Ну, конечно. Значит, нехта дзе-то кінуў воку дурную. Ну. Да гэтых бабуль, хутчэй за ўсё, вы так проста не трапіце. Ну, наўрад вы прыйдзеце, пастукаеце ў дзверы, яна там свіней гадавала, вы такі трэба мне пашаптаць. Ну не. Хутчэй за ўсё гэта будзе рабіцца праз нейкія сувязі, праз нейкіх родзічаў, сваякоў, якія ведаюць, і вось хтосьці вас прывядзе. Гэта ўсё такое лакальнае, закрытае і таемнае. Як бы заўсёды, як кажуць, я шапчу сваім. Меня баба шептала, все у нас у Букчы с ножом шептали. Обязательно нож. Ну, с ножом я вам скажу почему. Меньше берешь на себя вот это всего негатива. Ого. Почему люди отказываются шептать? Потому что весь негатив, который на этом человеке, он переходит на тебя. Потом очень плохо, очень плохо. Если большое, вот, ну, там, с глаз
испуг большой, удар большой, или там сдвиг там. Когда начинаешь проводить обряд, то тогда, ну, нельзя слова сказать. Позеваешь, позеваешь, позеваешь. Дед мой рассказывал, что, типа, вытягиваешь из этого человека вот этим позеванием вот эту всю хворь. А. Справа ў тым, што гэта звычайная бабуля. Яна нічым не адрозніваецца, яна можа быць заможная, можа быць бяднейшая, можа там 3 каровы трымаць, можа не адной. Гэта ніяк не звязана з яе матэрыяльным станам, таму што я падкрэсліваю, яна не атрымлівае, бабуля Шаптуха сапраўдная, яна не атрымлівае матэрыяльныя ўзнагароды за свае шэпты. Гэта робіцца неяк ад нейкіх унутраных пазываў, парываў. Магчыма, таму гэта і робіцца для сваіх, а не для ўсіх. Таму што ты ж, па-першае, ты робіш бескаштоўна, па-другое, ты аддаеш частку свайго здароўя. Гэта не так всё просто. Когда уходишь, нельзя говорить спасибо и все остальное. И давать вот... Матэрыяльную ўзнагароду. Да, вот это А чого нельзя. не можна? Ну, мне зрабілі добро. Ну, считается, что это типа как Божье. Все должно быть безвозмездно отдано. Бачите, а які кому... Божий дар должен быть отдан безвозмездно. Калі ж звяртацца да іншых катэгорый, такіх як знахары, знахаркі, ведзьмы, то гэта ўжо людзі, якія могуць чыніць зло. Па-першае, нашкодзіць, як я ўжо казаў, там, забраць малако. Самы распаўсюджаны сцэнар фальклорны — гэта боязь, калі ў цябе забяруць малако у каровы, таму што ты дзяцей не будзе чым гадаваць. Але яны могуць, акрамя гэтага, звесці вузлы, напрыклад, ты там засеяў аўсом усё, а яны там нейкіх вузлоў табе наплялі, яны ведаюць, як гэта зрабіць, ёсць пэўны абрад, нешта там скажуць, і ў цябе весь твой ураджай проста пойдзе пад адкос. Яны праз негатыўнае ўздзеянне робяць гэта сабе на карысць. Чамусьці гэта ім надае сіл, гэта неякім дапамагае. Вось як я чытаў, то гэта ўсё робіцца іменно знарок, таму што чым горш людзям, якія вакол іх жывуць, тым лепш ім. Колись у меня знакомая, она рассказывает, что ее человек ходил до другой, но кидать семью я не собирался. Ну, гуляў. Да. И это уже полюбовница приделала ему. Врачи не могли ничего сделать. Ну и здесь у Олевску была баба. На машину поперли до той бабы, а он уже лежит в реанимации при смерти. Ох, Все, да. о, зрабіла. Да. Мы приехали, она поглядела, говорит, фотографию завезли, все, она поглядела на фотографию. Сказала, до захода солнца вы должны привезти его нижнюю одежду. Взяли одежду, завезли ее, и что она там наговорила? И сказала, надо надеть, какие вы хотите судьбами, зайдите в реанимацию и оденьте. Вот это вот сподні йому в реанімацію Да. одеть, а туди Да. не пускають, мабуть. Ну, просили и одели. И если, говорит, подействует мое это вот лечение, то к усходу солнца, когда будет солнце всходить, он очнется. Нет, значит, он умрет. Проснувся? Проснусь. Ну, это страшно. Это страшное дело, да. То, что приделано, Угу. это уже, как говорится, черная магия. Это ведьма. Да, это ведьмы делают. И те же люди, самые, которые умеют отделать, Ага. они же и могут приделать. В ответку кинь. В ответ, да. А те, которые именно занимаются сугубо лечением, они этого не могут сделать. То есть просто отшептала? Просто, да, полечила, как доктор. Ага. И все. Бабуля Шаптуха агулам у светапоглядзе такога шэраговага вясковага беларуса, ды і не толькі, яна ўспрымаецца як нешта светлае, як нешта з боку добра. А жанчына, якая прырабляе ведзьмы, яна ўжо такое цёмнае, нешта дрэннае. Зурочыць, па-рускі зглазіць, можа любы чалавек. У вёсцы звычайна баяліся, што зурочыць карову, бо малака не будзе. Нават быў тэрмін малочныя ведзьмы, гэта жанчыны, якія забіраюць малако у вашай каровы, яно пераходзіць на яе. І типу, яе там многа малака будзе, а у вас не будзе. Там цэлыя абрады. Вось калі жанчына магла ўзяць рушнік,
ці посцілку са стола і прайсці зранку до ўзыхода сонца. Напрыклад, вось паша, мы на гэтым поле пасцім статак кароў. І яна праходзіць па гэтаму полю і збівае расу. І калі ваша карова прайшла па гэтаму месцу, дзе яна збіла расу, малако з вашай каровы перейдзе на яе. Всё. Был один случай вот такие. Хлопец молодый. Ага. И сильно хорошо играл на гармонии. И в клубе там бабы позбирались, раньше ж ходили, вообще в клуб там еще. И там он играл им, шутил, припевки разные пел там еще. Пришел до дому и концы. Его раздуло так руки, что не знали, что делать. Больше не играл. Ну подожди, И то чё? что получается от этого? Ладно, пока оставим это все проблемы. Так от обычного сурока, что никто не защищен, не оборонен. Вот я просто сижу, иду по улице, кто-то поглядел на меня. Вот джинсы красивые у них. Да, И да. все. я тебе говорю. Серьезно? Ну, А конечно. как от их защититься? Манеки обереги. Ну вот Ну, крестики, она что, не поможет? Хрестик нет. От урока бабы колись казали, потребно носить белье сподняе на выворот. Ах, ё-моё. Колись дед мой учил, что ну кто против тебе там что-то такое говорит, что говори соль пячима над вашими вачима, деркачу зубы, как попухли вам губы. 3 раза, так сказать, потребно. Да. И баба моя, и дед говорили, что самые уродливые люди, яких мать и 2 раза от цицки отнимала. Вот, кормила цицкой, откинула. Ай, плаче день-два, ай, снова буду давать. Пошкодовала. Пошкодовала, все, и снова кормить, и снова откинула. Эти люди очень уродливые. Ну, вони ж самі не знають этого, бачиш. Що ось культивується вокол гэтых шептаў. Патрэбна пашаптаць, зуб баліць, патрэбна пашаптаць, карова малако не дае, патрэбна пашаптаць, парасята вес не набіраюць, патрэбна пашаптаць, і ўсё такое. Дзіця не спіць, патрэбна пашаптаць. Дитя кричит маленького, так кричит день и ночь. Это называется дитячие криксы. А когда дитя сугубо ночью вот плачет, кричит, ты не можешь, это ночницы. І їх адшептваць трэба, да? Ну, конечно, Короче, мы нічога уже не знаем, все уже. конечно. Да развивали со своих тиктоков. Люди уговаривают и гадюку. Вот если гадюка укусила. А, Ну, раньше ж где-то врачи были, это теперь противоядие, там это все. Ну, раньше же это самое, уговаривали гадюку. цікавае і важнае пытанне, як перадаць гэты дар. Вось адзін з прыкладаў, што такая бабулю-шаптуха ці ведзьма, скажем так, жанчына са звышнатуральнымі здольнасцямі, яна магла, напрыклад, нагледзець нейкую суседскую дачку маленькую. І вось пачаць, яна ўжо адчувае свой скоры адыход, і як лічыцца ў народзе, што чалавек са звышнатуральнымі здольнасцямі павінен іх перадаць. І ён будзе вельмі доўга мучыцца, паміраючы, пакуль не перадасць, як бы не адпускае яго вось гэтае на той свет. І вось, напрыклад, нагледзела яна нейкую суседскую дзяўчынку, яна яе запрашае, як мне распавядалі, напрыклад, памагці нешта зрабіць у хаце. Там, хадзі, памажы мне прыбраць, я ўжо старенькая. Яна пойдзе і такая дасць ёй гэтая бабуля, напрыклад, карэт з вадой. Вось адпі, ты там стамілася, і нібыта праз гэты прадмет яна спажывае, і вось гэтая сіла перадаецца. І ўсё, гэтая бабуля можа сысці на той свет. Дед меня подготавливал к этому. Ну, не с детства, а уже более усталом возрасте, что вот прислуховайся, там, тое, сёе. А як уже сусім став не гажи, и он уже мне вот книжечки отдал. И уже я по мере возможности сама выучала. То есть дар так перейшоў, да? Ну, Да. Так, а що виходить, якщо я пам'ятаю з дитинства бабін шепт, то що я можу шептати? Можешь. Серйозно? Да, Я можу з віхи удар пошептати? можешь. Ну я собі а якщо собі шептати? Я собі Нельзя. Нельзя? М-м. Собі не можна. Нет. Мені батько таке, здається, казав, от я щас згадую. Уговор чирака? Ну. Червячок, червячок, у тебе уже 0,1, что-то 8,1, 7,1, что-то. Да. Господи, нет. Переломов уговор. Переймов. Переймов. Что такое переймы? Переймов это когда баба пришла, ну вот ты почитай, что там написано. Ішла пречиста маті крутими горами,
З ключамі несла 12 ключоў, адмукала 12 замкоў. Замкі адмукала, наеты свет маладзёнаў, Пускала. Это баба-повитуха, щоб уродила чтобы дзіця. быстрее дитя родилось. Пускала, едзе маладзён на кані, маладзёнка на кабулі. Падае бабі на руки, бабі гарэлка, мамцы Постелька. Ну правильно? Як інтарэсна. Мне здаецца, гэта нейкае такое больш уздзеянне на твою некае псіхічнае такое вось твою голову занеслі, што табе дапамаглі, ты верыш, што дапамаглі. І яна, магчыма, сама верыць, што дапамагла. Всё, я ж говорю, ўсё будуецца на уласнай вось этой свядомасці верыць, і дапамагло ці не дапамагло. Гэта ж п'еш таблеткі, уголь, там думаеш, што над галавы памагае, і галава перастала балець. Ну, супадзенне ці не? Ну, мне здаецца, вёска жыве амаль што як жыла і 100 гадоў назад, толькі менш кароў стала і, магчыма, не хвалюецца за крадзеж малака. Але ў сэнсе веры ў людзей са звышнатуральнымі здольнасцямі яна жыве і дагэтуль так. Ад пакалення да пакалення гэта памяншаецца, таму што мы трошкі інтэгруемся ў іншае асяроддзе, больш прагрэсіўнае, такое сацыяльнае, медыйнае. Але людзі, якія звязаны яшчэ з тым часам, магчыма, узросту маіх бацькоў, яны гэта яшчэ ўспрымаюць як рэчаіснасць. Там, мне здаецца, там няма пытання, праўда ці не. Там проста скажуць, што дык яна там добра знае.